Привіт! Усім прывітанне. У сённяшнім відэа самі ведаеце хто будзе рабіць гэтыя челенджы для художнікаў. Прыёмнага вам прагляда. Выбірашка нумер 1. Спасылкі на ўсіх тых, дзе я адшукала гэтае відэа, будзе ў апісанні. Я не ручаюся за тое, што гэта першыя крыніцы. Першы вобраз будзе даволі просценькім. Такая бежавая скура і самае адзначнае, што ёсць, гэта вяртухі на шчочках. Таксама мне выпаў для яго такі конскі хвосцік. Да, я вырашыла, што гэта хлопчык. Паметкі пра полу нідзе не было ў відэа, таму... Паметкі пра эмоцыю таксама не было, таму я вырашыла намаляваць яму покерфейс і высунуты язык, як у гэтага чалавечка з відэа. Колер валосся яму выпаў цёмна-зялёны. Ці цёмна-бірузовы? Бірузовы гэта сам незразумелы колер, які я ведаю. Ну, тыпа, калі ты пакажаш якому-небудзь чалавеку бірузовы колер, а калі некалькім, то кожны адкажа па-свойму. Для кагосьці гэта голубы, які блакітны, для каго зялёны, для каго бірузовы, усё па-рознаму. Для нашага хлопчыка мне выпала простае дамашняе адзеянне. І белыя вачыма. Вачыма я не расфарбоўвала на малюнку, таму, хоць у мяне бумага і жаўтаватая, я вырашыла, што не абавязкова. Аксесуары для яго таксама простыя. Я прям бачу, як ён у такім вобразе сядзіць на кухні у якой-небудзь 5 раніцы і чытае кнігу у якой-небудзь абшчаге. Выбірашка 3. Зараз я хочу прарэкламаваць свой тэлеграм-канал. У мяне там вельмі міла і шмат маіх малюнкаў, а калі чалавек там стане больш, то і малюнкаў будзе больш. Лагічна. Таксама у будучыні невялікай у мяне там будзе праходзіць адна рэчка, у якой тыя, хто ўступіць у тэлеграм-канал, прымеце ўчынак. Ён таксама звязаны з стварэннем персанажаў. Калі гэта будзе, я не скажу, але скора. Таму уступайце, каб не прапусціць. Для наступнага вобраза мне выпала таксама бежавая скура з мілымі шчочкамі, каленкамі, ружовасці тыпычная, з мілым касцюмчыкам з плейбою. Закрытыя вачыма, як з анімэ. Каваі. Выпалі цікавыя вочы з гэтай рахраміі, але гэта мне не патрэбна, бо у яе зачыненыя вочкі. І я не ведаю, гэта як здзекванне ці што, але прычоска таксама з адным зачыненым вокам. Я ўжо не стала над ёй здзеквацца і вырашыла заставіць ёй вочы, якія праглядваюць сквозь валосся. Выбірашка 3 і апошняя. Калі вы хочаце больш такіх відэа ці працяг гэтага... ты называеш выбірашкай. Калі там усё рандомна выпадае. Вось такога даманёнка мы будзем рабіць. Да гэтага была мілая дзяўчынка, да гэтага мілы хлопчык, накшталт нешта немілае. З рагамі. Прычоска простая, але ад гэтага не меней прыгожая. Клексы я спецыяльна рабіла такімі, каб яны былі прыроднымі. І касцюмчык у нашай дзяўчынкі ці хлопчыка я не выбірала, кім яна будзе і ці ён. Вочы цёмна-чырвоныя. Я вырашыла дабавіць персанажа адну чорную руку з капцюрамі. Бо, згадзіцеся, прыкольна, як у персанажа адна нага чорная, другая белая, а рука таксама, адна чорная, іншая белая. Прыкольна ж. І мяне панясло, і я дабавіла яшчэ молній.
Записывайтеся на манікюрчык. Зраблю вам вось такія каптюры, ну, ногці. Подписчикам со скидкой. Вось такая прелесть. Відэа падышло да канцу. І так як рань мяне перабіла, я скажу зараз. Подписывайтеся на телеграм-канал. Ой, я гэта ўжо казала. А што это ты хацела даказаць? Яна перабіла гэтую тыпычную блогерскую рэч. Калі хочаце больш такіх відэа ці працяг гэтага, бо гэтых челленджаў для художнікаў столькі, што за іх можна дом пастроіць. Дык вось, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, мяне зараз выташніць, як гэта банальна гучыць. Да сустрэчы!